Жылі-былі дзед да баба, ды быў у іх сыночак, але нейкі ж дурнаваты быў. Усю зіму ляжаў ён на печцы і нічога не рабіў. Але вось наступіла вясна, і прыйшла пара гнаць кароў пасвіцца. А тады была яго чарга. Вось пасвіць ён каровы, пасвіць, але ўсё ж было б добра, але адна карова падыходзіць пад камень і глядзіць. А з-пад каменя агеньчык палае, хап, і няма каровы. Прыходзіць сын дадому, а каровы ж няма. Дык што ж рабіць тады? Ніхто з гаспадароў, канечне ж, не хоча пазбыць сваю карову. Вось вырашылі тады, што кожны гаспадар сам сваю карову будзе пасвіць. Пасвіць нейкі гаспадар сваю карову, пасвіць, ляжыць пад камянём, але побач з ім стаіць карова і глядзіць пад камень. З-пад каменя агеньчык палае, хап, і няма каровы. Вось так і знайшлі людзі месца, дзе знікаюць каровы. Адсунулі яны камень усе разам, глядзяць, а там дзірка вялікая, пячора. Хто ж будзе лезці? Я, адказвае дурнаваты хлопец. Толькі калі я вылезу з яе, тады вы дадзіце мне па 8 золата. Ну, добра, кажуць суседзі. І палез хлопец у дзірку. Бачыць, а там хацінка стаіць, заходзіць у яе і вітаецца. Прывітанне, дзявіца русая касіца. Што ж ты ж робіш? Салому праду, яшчуру на посцілку. Ой, дакладней, змею на посцілку. А ты куды ідзеш, добры чалавек? А я іду злодзея злавіць. Ой, ты яго не заб'еш, галаву толькі сваю нясеш, адказвае дзяўчына. Заб'ю, адказвае хлопец, толькі скажы, куды трэба ісці. Ой, трэба, ён недалёка тут жыве. Яшчэ 2 такія хацінкі прайсці трэба, а далей ужо будзе сад і змеяў палац. Ідзе далей хлопец, заходзіць у іншую хаціну, другую, ужо палепш. Сядзіць і там дзяўчына. Вітаецца хлопец. Прывітанне, дзявіца русая касіца, што ж ты ж робіш? Салому праду, яшчуру на дыван. А ты куды ідзеш, добры чалавек? А я іду змея забіць. Ой, ты яго не заб'еш, галаву толькі сваю нясеш. Заб'ю, адказвае хлопец і ідзе да другой хаціны. Вось прыходзіць ён у 3-ю хаціну. Там таксама дзяўчына сядзіць і вітаецца ён. Прывітанне, дзявіца русая касіца. Што ж ты ж робіш? Я салому праду, яшчуру на коўдру. А ты куды ідзеш, добры чалавек? Я іду змея забіць. Ты ж яго не заб'еш, галаву толькі сваю нясеш. Заб'ю, адказвае хлопец і ідзе далей. Прыходзіць ён у палац змея. Там ужо ён вялікі такі, ажно да столю пячоры дастаець. Заходзіць, а там яшчэ адна дзяўчына сядзіць і чэша змея пад лаўкай велізарнай такой ляжыць. Куды ты ідзеш, пытаецца дзяўчына. Я іду змея забіць. Ой, ты ж яго не заб'еш, ты галаву толькі яго сваю знясеш. Заб'ю, адказвае хлопец. Ой, ну тады трэба табе гэту булаву падняць. Калі падымеш, тады заб'еш. А калі не, дык і не, адказвае дзяўчына шэптам. Спрабуе хлопец узняць, не ўзнімаецца, надта цяжкая. Гаворыць яму дзяўчына. Вось там з чарапака глытні сілы, тады падымеш. Глытнуў сілы, раз,
раз з чарпака хлопец, глытнуў два, не падымаецца. Яшчэ раз глытнуў і узняў ён дубіну. І як па скамейцы шандарахнуў так, што і забіў змея праз скамейку. Тут усе дзяўчыны з дамоў павыскоквалі і крычаць: «Ой, дык гэта ж ён нас усіх сюды паўцягваў! Пакажы нам дарогу адсюль, добры чалавек!» Вядзе дзевак хлопец да выхада з пячоры. Прывёў ён, а людзі, суседзі, усіх дзяўчын павытасківалі. А хлопца не хочуць жа яны сваё золата яму дарыць. Гукаў дурнаваты сын, бо не разумееш ён гэтага. Гукаў, а мышка вылазіць з норкі і гаворыць: «Ну добра, я табе зараз дапамагу». Вылазіць мышка і кідае яму вяроўку. «Давай, караскайся». Ой, не караскайся, але ён усё ж такі караскаўся. «А трымай вяроўку». Трымае хлопец вяроўку, а мышка цягне. І тут здагадаўся нарэшце хлопец, што можна яшчэ і падлезці крышачку ўверх, каб мышцы лягчэй было. Лезе, караскаецца. А мышка крычыць: «Амаль выцягнула, здымай боты, цяжка занадта». Караскаецца хлопец далей, а мышка вяроўку цягне. Хлопцу цяжка караскацца без бот, але ён усё ж скідае іх. «Скінь капялюш», крычыць мышка. Скінуў хлопец і капялюш. І раз, і выкараскаўся. Мышка зноў пабегла ў пячору, а хлопец пайшоў дадому. Думалі людзі, што ж з ім рабіць. І ўсё ж такі прыйшлося ім аддаць па асьміну золата дурню. Вось так дурань і разбагацеў. Вось і ўсё, вось і змей.